Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Дорогие дети, калі вы былі маленькімі, вашыя таты і мамы прынеслі вас у касцёл, дзе вы атрымалі сакрамент святога хросту. Тады добры Бог, Айцец, зрабіў вас сваімі дзецьмі і запрасіў, каб вы жылі ў адзінстве з Езусам. І цяпер, дарагія дзеці, у гэты важны момант папрасіце вашых бацькоў аб благаслаўленні. Няхай гэтая свечаная вада, якою я акраплю вас, нагадае вам аб вашым хросце і аб тым, што вы дзеці Божыя. А Езус Христус няхай яшчэ раз пакліча вас да адзінства з ім. Гэтае адзінства будзе найбольш поўным, калі вы ўпершыню прымеце святую камунію. Oto dzień mojego święta, Jezus dać mi siebie chce. Jego miłość niepojęta na spotkanie prosi mnie. Idziemy do Pana dziś wszyscy wraz, idziemy do Pana, bo kocha nas. Idziemy do Pana, oddać Mu cześć, kwiat swojego życia w darze Mu nieść, kwiat swojego życia w darze Mu nieść. Idziemy do Pana dziś wszyscy wraz, idziemy do Pana, bo kocha nas. Idziemy do Pana, oddać Mu cześć, kwiat swojego życia w darze Mu nieść, kwiat swojego życia w darze Mu nieść. Oto dzień mojej radości, Jezus tak ukochał mnie, że mnie ciałem swym ugości, zaproszenie do mnie śle. Idziemy do Pana dziś wszyscy wraz, idziemy do Pana, bo kocha nas. Idziemy do Pana, oddać Mu cześć, kwiat swojego życia w darze Mu nieść, kwiat swojego życia w darze Mu nieść. Idziemy do Pana dziś wszyscy wraz, idziemy do Pana, bo kocha nas. Idziemy do Pana, oddać Mu cześć, kwiat swojego życia w darze Mu nieść, kwiat swojego życia w darze Mu nieść. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym, niech będą z wami wszystkimi. I z Duchem Twoim. Дорогі брати і сестри, щиро усіх вас вітаю на сьогоднішній урочистій святої мши у четвертую Великодную неділю, коли Костел відзначає неділю Єзуса Христа, доброго пастира.
Сегодня мы збираемся на этой цудовной урочистости первой Святой Коммунии. Вітаю вас усіх, дорогие дети. Сегодня вельми важный момент у вашем житті. Сегодня вы первый раз примете Иисуса Христа в Святой Коммунии у свое сердце. На початку Святой Мши запрошаю вас до того, как вы подумали, за кого, або об чим ви хочете сьогодні помолитися. Сьогодні особливий день, сьогодні ви сапраўды святые. Учора вы приступили до первой святой споведи, получили пробачение ваших грехов, а сегодня будете удельничать у полноте святой мши, примете святую коммунию. Тому сегодняшняя ваша молитва має особливую моц. Тому подумайте на початку теперь святой мши, за кого, альбо в чим ви б хотели Пана Єзуса подчас этой святой мши попросить. И так само подякуйте Ему за эту махчимость быть тут сирот все разом с Иисусом Христом. И вас усіх, дорогие браты и сестры, заохочиваю до супольной молитвы за наших детей, каб гэты момент, калі Иисус Христос войдзе ў іх сердце, каб, па-першае, яны запомнили гэта на ўсё свое жыццё и каб заўсёды з Иисусом стараліся жыць, каб заўсёды Иисуса носили у сваім сердце. Я так само гэтую святую мшу ахвярую за дзяцей, якія прымаюць сёння прыступяць да першай святой камулі, каб яны сапраўды былі вернымі вучнямі Иисуса Христа, каб верна праз жыццё ішлі за ім. І на пачатку святой мшы перапросім Бога за ўсе нашыя грахі, каб мы малі годна скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chwała na wysokości Bogu, A na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię. Dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu jednorodzony, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gladzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, który gladzisz grzechy świata, przybłaganie nasze, który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami. Albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym w chwale Boga Ojca. Amen. módlmy się. Wszechmogący, wieczny Boże, prowadź nas do niebieskich radości. Niech pokorny lud dojdzie do Ciebie, podążając za zwycięskim pasterzem, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen.
Читанне кнігі «Дзея апостолаў». У тыя дні Павел і Барнаба прайшлі праз Пергай і прыбылі ў Антыёхію Пісідыйскую. Увайшлі ў дзень суботні ў сінагогу і селі. Калі сабраныя разышліся, многія юдэі і пабожныя прэзеліты пайшлі следам за Паўлам і Барнабам, якія ў размове пераконвалі іх заставацца ў ласцы Божай. У наступную суботу сабраўся амаль увесь горад слухаць слова Пана. Калі юдэі убачылі такі натоўп, напоўніліся зайздросцю, пярэчылі таму, што казаў Павел, і блюзнерілі. Тады Павел і Барнаба з адвагаю сказалі: «Вам першым трэба было абвяшчаць Слова Божае, але паколькі вы адкідваеце яго і лічыце саміх сябе невартымі вечнага жыцця, таму мы звяртаемся да язычнікаў, бо так нам згадаў Пан. Я зрабіў цябе святлом народаў, каб ты быў збаўленнем аж да межаў зямлі». Калі пачулі гэта язычнікі, узрадаваліся і славілі слова Пана. І ўсе прызначаныя да жыцця вечнага паверылі, і слова Пана пашыралася па ўсёй краіне. Але юдэі пабухторылі пабожных і ўплывовых жанчын і ў першых у горадзе людзей і распачалі ганенне на Паўла і Барнабу і выгналі іх са сваіх межаў. Яны ж абтрэслі на іх спыл з ног і пайшлі ў Іконію, а вучні напоўніліся радасцю і Святым Духам. Гэта Слова Божае. Мы яго народ, і авечкі ягонай паствы. Мы яго народ, і авечкі ягонай паствы. Усклікай Пану вся земля, з радостью служите Пану, станьте перед Його обличчям, з радісним співом. Ми Його народ, і овечки Йогоной паствы. Ведайте, что Пан есть Богом, и Он створил нас, и мы Ягоные. Мы Его народ, и овечки Ягоной паствы. Мы Его народ, и овечки Ягоной паствы. Бо Пан есть добрый, навеки милосердность Его, а Его верность с поколения у поколения. Мы Его народ, и овечки Ягоной паствы. Чытанне кнігі апакаліпсіса святога Яна. Я, Ян, убачыў вялікі натоўп, якога ніхто не мог палічыць, з усіх народаў, плямёнаў, родаў і моваў, якія стаялі перад тронам і агнём, апранутыя ў белае адзенне і з пальмовымі галінкамі ў руках сваіх. І сказаў мне адзін са старцаў: гэта тыя, хто прыйшоў з вялікага ўціску і абмыў адзенне сваё і выбеліў яго ў крыві ягняці. Таму яны перад тронам Бога і служаць яму ўдзень і ўначы ў святыні. І той, хто сядзіць на троне, раскіне над імі свой шацёр. Яны ўжо не будуць ні галадаць, ні прагнуць, і не будзе паліць іх сонца, і ніякая спёка. Бо ягнё, якое пасярод трона, будзе пасвіць іх і вадзіць да крыніц жывой вады. І вытра Бог кожную слязу з іхніх вачэй. Гэта Слова Божае. Bogu niech będą dzięki. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Я добрый пастырь, кажа Пан, и ведаю овечек моих, а мы ведают мяне. Аллилуйя, аллилуйя,
Аллилуйя. Дорогие дети, теперь уважливо послухаем слово Євангелія, бо праз Євангелія сам Єсус Христос звертається до нас. Пан з вами. I z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Jana. Chwała Tobie, Panie. У той час Єсус сказав: «Овечки мої слухають голосу Мого, і я ведаю їх, і яны йдуть за Мною. І я даю їм вічне життя навіки, і яны не загинуть ніколи, і ніхто не вирве їх з рук моїх. Отець мой, який дав мені їх більше за усіх, і ніхто не може вирвати їх з руки Отця Моєго. Я і Отець одно». Это слово Пана. Chwała Tobie, Chryste. Присядьте на несколько хвилинок. Дорогие дети, як у вас настрой? А что никто не усмехается, не улыбается, все сидят якісь понурые. Пригожий весенний день, хоть трошки зимно. Дорогие дети, сегодня в гэты вельми важный день для вас, у гэтую пригожую урочистость. На початку давайте з вами трошки несколько слов скажем про Евангелие, кое мы чули. Слухали уважливо, что Евангелие теперь, что я читал? Слухали? Добре. Як ми сьогодні, у сьогоднішню неділю, особливим чином, як ми називаємо Єсуса Христа? Ми про це говорили і співали ось псалмі на початку. Як ми Пана Єсуса сьогодні називаємо? Хто запомнив? Пастухом. Пастухом. Єсус – добрий пастир. І сьогодні в Євангелії ми чули, ось тільки що, як Пан Єсус говорив про те, що Він пастир, і говорив про своїх овечок. А скажіть мені, коли ласка, а навіщо вогулі нам про це слухати? При чому тут такі ці овечки? Про яких овечок Пан Єсус говорив? Про яких Він овечок говорив? Що це за овечки такі? Що ми сьогодні тут у костелі до цих овечок маємо? Про яких овечок Пан Єсус говорив, як ви думаєте? Ну, то піднімайте руки. Давайте, хто? Про кого? Про нас. Про нас, про всіх нас. Усі ми в учні Єсуса Христа, усі ми овечки, а нашим пастором з'являється Єсус Христос. А чому ми так його називаємо? Хто такий пастор? Пастух. Що він робить? Яка сама головна його задача? Навіщо він потрібний? Хто на вёсцы був пастуха бачив? Пасвіть живел. Пасвіть живел. А що це значить пасвіть? Об чим він повинен клопотитися, об чим заботитися повинен пастир? Саме головне, як ви думаєте? А? Хто скаже? Ну, подумайте. Ну, ось є пастир, і він пасвіть овечок. А що значить пасвіть? Що це треба робити? Легче спати, коли їх, чи що? Хто скаже? Які думки, які у кого є мислі? Ну, давай, скажи ти. Ухаживать. Ухаживать за ими, клопотиться. Что еще? Буде пасвіть тут где-нибудь на асфальте у нас пастор овечек чи не? Як вы думаете? Много на пасвіть чи не? Кормить. Кормить, клопотиться об тым, каб была добрая паша, была зеленая трава, каб овечки были накормленные, сытые и так далее. То есть пастор – это той, кто клопотится про своих овечек. И так, как мы сказали, нашим пастором является Иисус Христос, а мы его овечки. І сьогоднішній день, сьогоднішня неділя особлива, каб ми ще раз про це подумали і зрозуміли, що Єсус Христос, так як добрий пастир, так само клопотиться про нас. Він хоче, каб нас було все добре у житті. Він хоче, каб ми були щасливі. Він хоче, каб ми завжди були радісними. Але, на жаль, не завжди так виходить. Однак ми так само чули слово сьогодні в Євангелії, коли ви уважливо слухали, Єсус Христос каже, що «Я пастир, ёсць мои овечки». І Єсус каже, ніхто не вирве гэтых овечек з моїх рук. І вони будуть завжди со мною. Як ви думаєте, завжди овечки за Єсусом Христом чи ні? Тоді чи ні? Ні.
Але вот глядзіце, а як это так падтрымліваецца? І пан Езус гаворыць, што вось мае авечкі заўсёды са мной, а мы гаворым, што не заўсёды. Як это? Хто можа вырваць авечку з рук Езуса Христа, як вы думаеце? Дьявол, але дьявол не можа сілай адцягнуць. А хто яшчэ для этого павінен што зрабіць? Як вы думаеце? Ну? Хто сказаў грахі? Грехи. Праз нашыя грахі мы самі уцякаем ад нашага пастора. Ніхто не можа вырваць авечак з рукі пана Езуса, толькі адна магчымасць. Это калі авечка сама завернецца і пойдзе кудысьці ў другі бок і скажа: пастор, ты мне не патрэбны, пан Езус, я буду жыць па-свойму. І тады пачынаюцца грахі, мы пагубляем сваю веру і гэтак далей. Таму, дарагія дзеці, сёння вельмі важна, каб мы пра гэта, па-першае, падумалі і мелі такое жаданне быць заўсёды разам з Езусам Христом. Сёння вы першы раз пана Езуса прымеце ў сваё сэрца, ў святой камуніі. І пан Езус хоча, каб вы былі заўсёды з ім. Ён абяцае вам сёння і кажа, каторы раз ужо паўтарае: я люблю кожнага з вас. Я хачу, каб вы былі шчаслівы, каб вы былі заўсёды радасныя. І шмат гэтага рабіць не трэба. Проста будьце разам за мной, будьце заўсёды каля мяне і будзеце радаснымі, будзеце шчаслівымі. Гэта ўсё ў вашых руках. Калі вы гэтага захочаце, ніхто не зможа вырваць вас з рук Езуса Христа. Таму вельмі важна, каб вы пра гэта памяталі, што сённяшні дзень асаблівы. Вядома, зараз кончыцца святая імша, пойдзеце вы ўсе дадому, пачнеце святкаваць разам са сваёй сям'ёй, хтосьці вам там падарункі пачне дарыць. І, напэўна, гэта таксама будзе такім радасным момантам, што вам дадуць якіясьці падарункі. Але, дарагія дзеці, памятайце заўсёды аб тым, што самы галоўны падарунак сёння, у дзень вашай першай святой камуніі, які б там дарагі, добры, не падарылі вам падарунак. Самы галоўны падарунак вы атрымаеце вось тут. Калі праз паўгадзінкі кожны з вас падыдзе, стане на калені на гэтым кленчніку і прыме камунію святую, прыме пана Езуса ў сваё сэрца. Гэта самы галоўны і самы важны падарунак. І пастарайцеся запомніць гэты дзень на ўсё ваше жыццё, бо ён ужо ніколі не паўторыцца. Вы будзеце прыходзіць на святую імшу, будзеце прымаць пана Езуса ў сваё сэрца, але сённяшні дзень асаблівы, бо сёння першы раз вы з'яднаецеся з Езусам Христом. І вельмі вам хачу і папрасіць, і пажадаць, каб гэтая ваша еднасць з панам Езусам, яна працягвалася ўсё вашае жыццё. І яшчэ некалькі слоў хацелася сказаць і для дарослых, для бацькоў і хросных, бо, вядома, першая святая камунія – гэта такі сямейнае свята, таксама урачыстасць. Сёння хацелася б, па-першае, вам падзякаваць, бо прысутнасць дзяцей тут, у гэтых лаўках, на гэтай святой імшы, якія прымаюць першую святую камунію, гэта выраз вашай адказнасці. Бо калісьці, калі вы сваіх дзетак прынеслі некалькі гадоў таму тут на руках у касцёл і прасілі, каб ксёндз іх ахрысціў, вы абяцалі тады, што будзеце выхоўваць іх у веры, што навучыце іх любіць Бога, бліжняга. І сёння тое, што гэтыя дзеці тут, гэта знак таго, што вы пастараліся гэта абяцанне выканаць. Аднак хацеў бы, дарагія бацькі і хросныя, звярнуць вашу увагу, што першая святая камунія – гэта не канец выхавання, гэта толькі пачатак. Сённяшні дзень – гэта пачатак новага этапа падарожжа вашых дзяцей з Езусам Христом. І вельмі важна, каб вы памяталі і далей пра свой абавязак дапамагаць сваім дзецям. Каб вы, так як на працягу гэтага часу, калі дзеці прыходзілі на святую імшу, калі яны прыходзілі на рараты, на ружанец, на крыжовы шлях, вельмі часта вы разам з імі былі, каб вы і далей былі разам з дзецьмі. Каб вы разам з імі прыходзілі сюды да алтара Христа, каб вы разам з імі далей маліліся і дома паказвалі прыклад, каб вы былі сведкамі Христа, каб вы вучылі далей, выхоўвалі сваіх дзяцей у веры, каб вы паклапаціліся аб тым, каб дзеці далей пазнавалі Христа і прыходзілі на заняткі катэхезы. Гэта вельмі важны і адказны абавязак ваш. І яшчэ б некалькі слоў хацелася сказаць, бо для, зноў жа, да дарослых. Паглядзім мы сёння на цудоўных дзяцей, у прыгожых альбах белых. Разумеем таксама, што яны, сапраўды, як я сказаў на пачатку, яны сёння святыя, бо ўчора ўсе яны прыступілі да споведзі, все ачысцілі сваё сэрцы. І хацеў бы прапанаваць, дарагія бацькі, хросныя, усе тут прысутныя,
трошки вярнуцца сваімі думкамі ў мінулае і узгадаць сваю першую святую камунію. Ну, я думаю, што для большасці, хоць, напэўна, хтосьці ёсць старэйшы, то, можа, гэта было такі патаемны яшчэ спосаб у часы Савецкага Саюза, калі былі касцёлы зачыненыя. Але думаю, што большасць ужо таксама з нас перажывала гэтую святую камунію так урачыста. І прашу вас узгадаць гэты момант, таксама той момант, калі мы першы раз прынялі Езуса Хрыста ў сваё сэрца, калі мы таксама былі такімі радаснымі. Падумаць аб гэтым і адказаць сабе шчыра, а ці сёння, вось прайшло колькісьці дзесяткаў гадоў, ці сёння ў маім сэрцы ёсць месца для Езуса Хрыста, так як гэта было калісьці. Ці гэты вялікі дар, які мне даў калісьці таксама Бог, Езус Хрыстус, ці я гэты дар не змарнаваў. Шчыра сабе на гэта адказаць. І калі разумею я і усведамляю сабе, што, можа, дзесьці я пашоў не ў той бок, так як гэтая вельмі разумная авечка, якая ідзе сваім шляхом, а не ідзе за пастырам, зышоў з правільнага шляху, то сёння яшчэ раз давайце паглядзім на гэтых дзяцей, бо, як я ўжо сказаў, мы павінны быць для іх прыкладам, але таксама яны з'яўляюцца прыкладам для нас. Сёння, гледзячы на іх, няхай кожны з нас таксама усвядоміць, што для Езуса Хрыста, для нашага нябеснага Айца, усе мы, не гледзячы, чи нам 30, 50 ці 80 гадоў, усе мы вось такія самыя дзеці для Езуса. І кожнага з нас ён чакае, каб абняць, каб прытуліць да свайго сэрца. Кожнага з нас ён хоча атуліць сваёй любоўю, але чакае, калі мы прыйдзем насустрач яму. Таму, дарагія бацькі, хросныя госці, усе прысутныя, захочу таксама вас, каб сённяшні дзень быў асаблівым і для вас. Можа, варта паглядзець на сваё жыццё і падумаць, куды я іду. Ці я іду за пастырам, які хоча для мяне дабра, шчасця, ці я, можа, ужо даўно іду сваім шляхом і сам не ведаю куды. І няхай гэты прыклад нашых дзяцей, якія сёння адчыняюць сваё сэрца для Хрыста, будуць добрым прыкладам для нас, каб мы, так як яны сёння, таксама былі заўсёды гатовыя упусціць сваё сэрца ў сваё жыццё Хрыста. Амен. Дарагія дзеці, пасля вашага нараджэння вашыя бацькі прасілі для вас хросту, абяцалі, што выхаваюць вас у веры і навучаць жыць так, як належыць дзецям Божым. Цяпер прыйшла хвіліна ў вашым жыцці, каб вы самі вызналі веру і выракліся зла. Зрабіце гэта пры запаленай пасхальнай свечцы, ад якой калісьці вашы бацькі запалілі для вас хрысцільную свечку. Запрашаю бацькоў падысці сюды вось да пасхала, так як калісьці некалькі гадоў назад вы ад такой самай пасхальнай свечкі запальвалі свечкі вашых дзяцей, і сёння гэта ўсё паўтарыць.
Все мають запаленыя свечкі? Дарагія дзеці, цяпер пытаюся кожнага з вас. Ці выракаецеся граху, каб жыць у свабодзе дзяцей Божых? Ці выракаецеся ўсяго, што вядзе да зла, каб грэх не панаваў над вамі? Ці выракаецеся сатаны, галоўнай прычыны граху? Ці верыце ў Бога Айца Усемагутнага Стварыцеля неба і зямлі? Ці верыце ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, народжанага з Дзевы Марыі, замучанага і пахаванага, які ўваскрос з памерлых і сядзіць праваруч Айца? Ці верыце ў Духа Святога, святы касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, васкрашэнне цела і жыццё вечнае? Гэта наша вера. Гэта вера касцёла, вызнаваць якую наш гонар у Езусе Хрысце, Пану нашым. Амен. Цяпер згасіць можна свечкі свае акуратненька. І цяпер, дарагія браты і сёстры, узнясём нашыя просьбы да Бога Айца, які запрашае нас да супольнасці, да супольнага стала свайго Сына, каб мы ўмацавалі нашу веру і дасягнулі вечнага жыцця. Пан Езус звярнуўся да Пятра з такімі словамі: «Ты, Пётр, скала, і на гэтай скале я збудую мой касцёл, і брамы пякельныя яго не перамогуць». Пане Езу, молимся за святого Айца Льва XIV, за ўсіх біскупаў і святароў, за святароў нашай парафіі. Просім, беражы іх і адары сваімі дарамі дзеля добра ўсяго касцёла святого. Цябе просім. Пасля ў небашчэнства Хрыста вучні напоўніліся Духам Святым і адважна абвяшчалі Божае Слова. Пане Езу, молимся за нашу радзіму. Просім таксама аб згодзе паміж людзьмі і міру ва ўсім свеце. Няхай ён, адроджаны Тваім Духам стане месцам супакою, прабачэння і справядлівасці. Цябе просім. Пан Езус запрашае нас: «Прыйдзіце да мяне усе спрацаваныя і абцяжараныя, і я супакою вас». Пане Езу, молимся за наших бацькоў, родных, хросных, настаўнікаў і катэхэтаў. Умацуй іх, Езу, сваім святым целам і дапамагай ім спаўняць штодзённыя абавязкі. Цябе просім. Пан Езус падчас апошняй вячэры абяцаў нам: «Хто спажывае цела маё і п'е кроў маю, мае жыццё вечнае, і я ўваскрышу яго ў апошні дзень». Давяраем Табе, Пане Езу, увесь народ Божы, асабліва вернікаў нашай парафіі, якія кормяцца Тваім целам і крывёю. Даручаем Табе таксама і просім благаславіць нашых гасцей, запрошаных сёння да Твайго стала. Цябе просім. Сваю любоў да дзяцей Езус выразіў словамі: «Дазвольце дзецям прыходзіць да мяне, бо ім належыць валадарства Божае». Молимся за ўсіх дзяцей, якія сёння ўпершыню прымуць Езуса Хрыста у святой камуні, каб мы назаўсёды засталіся вернымі Богу. Пане Езу, захавай чыстымі нашыя сэрцы і зрабі, каб аднойчы мы прыступілі да Твайго стала ў вечнасці. Цябе просім. Пан Езус сказаў: «Благаслаўлёныя чыстыя сэрцам, бо яны Бога ўбачаць». Молимся за ўсіх дзяцей, якія не ведаюць Цябе, Пане, і за тых дзяцей, якім бацькі перашкаджаюць пазнаваць Цябе. Прымі іх, Езу, у лік Тваіх сяброў. Цябе просім. Езус сказаў: «Я вінаградная лаза, а вы галіны». Молимся за ўсіх нас, тут прысутных, каб мы, узмоцненыя Словам Божым і ў Хрысты, мужна і верна абаранялі хрысціянскую веру. Цябе просім. Ojcze, Ty na wieki zjednał nas u swojej любові. Uczyni, kab chwała z mертвых powstanie Twojego Syna i moc Ducha Świętego
вялі нас да глыбейшага пазнання Тваіх таямніцаў праз Хрыста, Пана нашага. У дарах, якія складаем, мы прагнем выказаць Пану Богу нашу любоў і ўдзячнасць. На Твой алтар, Пане Езу, мы прыносім запаленую свечку. Божа, Твой Сын святло свету, прыносім Табе гэту запаленую свечку, сімвал Божага святла. Дапамажы нам быць Тваім святлом для іншых у кожны дзень нашага жыцця. Кветкі. Божа, Ты стварыў травы і палявыя ліліі. Прымі гэтыя кветкі для аздобы алтара. Дапамажы нам захаваць свае сэрцы прыгожымі і чыстымі. Садавіну. Прыносім Табе, Пане, плён зямлі і працы чалавечых рук. Няхай зерне Тваёй любові, пасеянае ў нас падчас хросту, прынясе шчодрыя плады радасці і дабрыні да ўсіх людзей. Ахвяраванне ад бацькоў. Прыносім іх у дар алтара на патрэбы касцёла, як сімвал удзячнасці за падрыхтоўку нашых дзяцей да гэтай вялікай падзеі, першай святой камуніі. Віно і ваду. Божа, з Тваёй шчодрасці зямля родзіць вінаградныя гронкі. Прымі гэтае віно і перамяні яго ў кроў свайго Сына, каб наталіць прагу нашых сэрцаў. Як вада злучаецца з віном, таксама і нас, Ойча, злучы навекі з Езусам Хрыстом. Белую гостыю, што стане целам Езуса Хрыста, які да канца нас палюбіў і аддаў сябе ў ахвяру за нас. Перамяняй нас, Пане, штодня, каб мы станавіліся сапраўдным хлебам любові для нашых бліжніх. Табе ахвярую, Пане мой, всё маё жыццё, і цяпер я Твой назаўсёды. Гэта маё сэрца паглядзі, Ты любоў моя адзіная. Табе ахвярую, Пане мой, всё маё жыццё, і цяпер я Твой назаўсёды. Гэта маё сэрца паглядзі, Ты любоў моя адзіная. Módlcie się, aby moje wasze ofiary przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego. Panie nasz Boże, spraw, abyśmy zawsze składali Tobie dziękczynienie przez sprawowanie paschalnej ofiary. Niech nieustanne działanie łaski odkupienia stanie się dla nas źródłem wiecznej radości przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Pan z Wami. I z duchem Twoim W górę serca. znosimy je do Pana. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Godne to i sprawiedliwe. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne,
abyśmy Ciebie, Panie, zawsze sławili, a zwłaszcza w tym czasie uroczyście głosili Twoją chwałę, gdy Chrystus został ofiarowany jako nasza Pascha. Przez ofiarę swojego ciała na krzyżu dopełnił on ofiary Starego Przymierza i oddając się za nasze zbawienie, sam stał się kapłanem, ołtarzem i barankiem ofiarnym. Dlatego pełnią łask paschalnych radują się wszystkie ludy na całej ziemi. Również chóry aniołów i zastępy świętych śpiewają hymn ku Twojej chwale, nieustannie wołając. Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości, dlatego stajemy przed Tobą i zjednoczeni z całym Kościołem uroczyście obchodzimy pierwszy dzień tygodnia, w którym Jezus Chrystus zmartwychwstał i zesłał na apostolów Ducha Świętego. Przez Chrystusa prosimy Ciebie, Wszechmogący Boże. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia. I dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości, razem z naszym papieżem Leonem, naszym biskupem Włodzimierzem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym. Z Najświętszą Bogorodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem i oblubieńcem, ze świętymi apostolami, ze świętym Michałem Archaniołem i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa.
Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen. Pouczeni przez Zbawiciela i posłuszni Jego słowom, ośmielamy się mówić. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Bo to Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, w dniu zmartwychwstania pozdrowiłeś uczniów słowami: pokój wam. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. I z duchem Twoim. Przekażcie sobie znak pokoju. Baranku Boży, który gladzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gladzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gladzisz grzechy świata, obdarz nas pokojem. Oto baranek Boży, który gladzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Bądźże pozdrowiona, hostio żywa, w której Jezus Chrystus bóstwo ukrywa. Witaj, Jezu. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy. Bądźże pozdrowione drzewo żywota, niech kwitnie niewinność, anielska cnota. Witaj, Jezu.
Bądźże pozdrowiony, Baranku Boży, zbaw nas, gdy miecz pański na złych się sroży. Witaj, Jezu. Witaj, Jezu. Bądźże pozdrowiony, anielski chlebie, w tym tu sakramencie wielbimy Ciebie. Witaj, Jezu. Tyś jest Bóg prawdziwy w świętej hostii. Witaj, Jezu. Bądźże pozdrowiona, święta krynico, serce przenajświętsze, laski świątnico. Witaj, Jezu. Witaj, Jezu. Bądźże pozdrowiony, boski kapłanie, przyjm nasze ofiary, usłysz błaganie. Witaj, Jezu. Tyś jest Bóg prawdziwy w świętej hostii. Witaj, Jezu. Bądźże pozdrowiona, żywa ofiaro, broń nas przed doczesną i wieczną karą. Witaj, Jezu. Tyś jest Bóg prawdziwy w świętej hostii. Witaj, Jezu, Synu Maryi. Tyś jest Bóg prawdziwy w świętej hostii. Witaj, Jezu, Synu Maryi. Tyś jest Bóg prawdziwy w świętej hostii.
Jest jedno imię drogie mi, najdroższe w świecie tym. Muzyką słodkie to imię brzmi, pisane w sercu mym. Sercem kocham Jezusa, sercem kocham Jezusa, zawsze będę Go kochać, On pierwszy ukochał mnie. Sercem kocham Jezusa, sercem kocham Jezusa, zawsze będę Go kochać, On pierwszy ukochał mnie. To Jezus mój Zbawiciel Pan, to O nim śpiewać chcę, On nam zbawienie wszystkim dam, miluję także Cię. Sercem kocham Jezusa, sercem kocham Jezusa, zawsze będę Go kochać, On pierwszy ukochał mnie. Sercem kocham Jezusa, sercem kocham Jezusa, zawsze będę Go kochać, On pierwszy ukochał mnie. Módlmy się. Boże, dobry pasterzu, wejrzyj łaskawie na lud swój odkupiony najdroższą krwią Twojego Syna i wprowadź go na ucztę życia wiecznego przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Присядьте на хвилинку, послухаем парафиальные объявы. Сегодня 4-я Великодная неделя. У четвер, 8 мая, кардиналы, собранные на конклаве, обрали нового наступника апостола Петра, папу римского. Им стал 69-годовый кардинал Роберт Фрэнсіс Превост, який прийняв ім'я Леў XIV. Новоабраны біскуп Рыма паходзіць са Злучаных Штатаў Амерыкі, нарадзіўся ў Чыкага, з'яўляецца манахам-аўгустынцам. Шмат гадоў працаваў як святар на місіянерскіх пляцоўках у Перу, на розных адказных пасадах. Вярнуўшыся ў Злучаныя Штаты, быў правінцыялам ордэну святога Аўгустына, а потым генеральным прыёрам. Пасля папа Францішак прызначыў яго дыяцэзіяльным біскупам у Перу. У 2023 годзе папа прызначыў яго прэфектам Ватыканскай дыкастэрыі па справах біскупаў, узвысіўшы да годнасці спачатку арцыбіскупа, а потым кардынала. Захвочваем усіх атуліць сваёй малітвай новаабранага пантыфіка. Сёння нядзеля добрага пастыра, пачатак тыдня малітва аб пакліканнях да святарства і манаскага жыцця. У аўторак прыпадае 77-я гадавіна мучаніцкай смерці ксяндза Валер'яна Голяка, пробашча нашай парафіі. Адна з інтэнцый святой мшы ў 9 гадзін будзе ахвяравана аб жыцці вечным для яго. Захвочваем да супольнай малітвы. На гэтым тыдні ў літургіі адзначаем у аўторак успамін Маці Божай Фацімскай у 8:30 гадзінкі да Маці Божай, у сераду свята святога Мацея Апостала, у пятніцу успамін святога Андрэя Баболі, святара і мучаніка. У чацвер, 15-й дзень месяца, дзень міласэрнасці. З 13 гадзін будзе магчымасць адарацыі на свяцейшага сакраменту, а ў 15 гадзін вяночак да Божай міласэрнасці і святая імша Божай міласэрнасці.
Таксама ў чацвер святая гадзіна, як заўсёды, з 23:00 да поўначы. У наступную нядзелю святая імша ў капліцы ў Маствілішках у 14 гадзін. Дзякуем усім за ахвяраванне на ўтрыманне нашага касцёла і парафіі. На мінулым тыдні адышлі вечнасць нашыя парафіяне паўстанем. Леонарда Ментковская, 72 гады, Ніна Галоўня, 80 гадоў, Надзея Ціханович, 87 гадоў, Тадэвуш Найрановскі, 82 гады, Андрэй Мінко, 53 гады і Баляслаў Качан, 73 гады. Памолімся таксама за ксяндза Валер'яна Голяка. Вечны адпочынак рачым даць Пanie. A światłość wiekuista niech im świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. A światłość wiekuista niech im świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. A światłość wiekuista niech im świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Пане Езу, укрытую на святейшем сакраменте, сёння вялікая радасць напаўняе нашае сэрцы. Зараз мы прагнем падзякаваць перш за ўсё Табе, Божа, за тое, што ў сваёй бязмежнай міласэрнасці Ты прабачыў нам нашыя грэхі. За тое, што сёння Ты прыйшоў у нашыя сэрцы пад відам хлеба. За тое, што заўсёды застаешся з намі на алтары ў найсвяцейшым сакраменце. Дякуем Табе, Пане Езу. Любе, тата і мама, дякую вам за пяшчоту і чуванне пры маім ложку. За вашыя рукі, якімі вы кармілі мяне, апраналі і з радасцю насілі. За вашыя вочы, якія няспынна з клопатам глядзелі на мяне дома, у двары і ў школе. За вашу вялікую любоў, якую немагчыма выказаць ніякімі словамі. Дякуем Табе, мама і тата. Паважаны ксёндз пробаш Ян і ўсе нашыя ксяндзы. Дзякуем вам за ваше служэнне, за тое, што перадалі нам Божае прабачэнне ў сакраменце пакаяння, за гэтую святую імшу, у якой сёння мы ўпершыню удзельнічалі поўнасцю, за Слово Божае і за святую камунію. Няхай сам Бог стане вашай узнагародай. Дарагія нашыя сёстры, дзякуем вам за тое, што падрыхтавалі нас да сакраменту пакаяння і Еўхарыстыі. Дзякуем вам, Тацяна Владзіміровна, за падрыхтоўку і прыгожы спеў падчас гэтай святой імшы. Таксама і ўсім вам, прысутным сёння ў касцёле. Мы дзякуем за тое, што маліліся разам з намі і за нас. Паважаныя нашыя святары, сёстра Ігнацыя, сестра Вера і Тацяна Владзіміровна, ад імя ўсіх бацькоў хочам выказаць шчырую падзяку за тое, што вы з любоўю і адданасцю падрыхтавалі нашых дзяцей да гэтага вялікага і важнага моманту першай святой камуніі. Дзякуем вам за вашы малітвы, цярплівасць, цёплыя сэрцы і духоўную мудрасць. Дзякуючы вам, сэрцы нашых дзяцей наблізіліся да Езуса, і ў жыцці запалілася святло веры. Няхай Пан Бог адорыць вас сваёй ласкай, моцай і радасцю за вашу нястомную працу. Мы, бацькі і дзеці, молімся за вас і просім усіх святых, каб яны ахоўвалі вас, падтрымлівалі ў служэнні вашым.
Дорогие дети, еще несколько слов хотелось бы сказать для вас. Хотелось бы вас повіншаваць з этой важной падзеі ў вашым жыцці. Сегодня вы з'ядналіся з Езусом Христом. Чарговы этап у вашым шляху разом с Христом. Наступным таким важным этапом будет сакрамент бежмавання ў вашым жыцці. Але менавіта сёння жывы сапраўдны Езус Христос увайшоў у ваше сердце. Сегодня Езус унутры вас. И, дорогие дети, зараз вы выйдете з гэтага касцёла, пойдзеце дадому и так далей. Памятайте об тым, что Езус у вашем сердце. И несите гэтага Езуса далей. Дзяліцеся гэтым Езусом. А дзяліцца Езусом это значит дзяліцца сваёй любов'ю, дабрынёй, быць сапраўднымі вучнямі Христа и Яго сведкамі. Таксама, як я уже казаў, жадаю, каб гэты дзень, сённяшні дзень, сапраўды застаўся ў вашай памяці назаўсёды, на ўсё ваше жыццё. Каб вы заўсёды памяталі, што Езус Христос, якога сёння вы прынялі у святой камуніі, Ён сапраўды вас любіць. Ён ніколі вас не пакіне, будзе заўсёды разам з вами. Але каб вы толькі былі разам з ім, каб вы дазволілі яму вам дапамагчы быць разам з вами. Таму жадаю, каб Езус Христос заўсёды жыў у вашым сэрцы. И вам, дорогие бацькі хростныя, таксама дзякую за тое, што ваши дзеці сёння тут ёсць, за тое, што вы паклапаціліся аб тым, каб яны спачатку паядналіся з Богом в сакраменце споведзі, а сёння прынялі Христа у сваё сэрца. І зноў жа паўтаруся, будьце свядомымі таго, што гэта не канец, гэта толькі пачатак новага этапу іх шляха за Езусом Христом. Будьце разам з ім на гэтым шляху. Дазвольце, дапамажыце ім яшчэ лепш пазнаць Христа, дапамажыце ім яшчэ больш адчуць любоў Христа. Напэўна, сёння кожны з бацькоў скажа з радасцю ў сэрцы, што так, гэта мой любімы сынок, моя любімая дачушка сёння тут. І, напэўна, маеце вялікую любоў да сваіх дзяцей, але таксама дапамажыце ім адчуць гэтую Божую любоў, сапраўдную любоў, бо без яе ўсё іншае страціць сэнс. Будьце разам з ім спадарожнікамі на гэтым шляху крочання за Езусом Христом. Дапамагайце ім сваім сведчаннем і сваім прыкладам. Дзякую вялікі для сясцёр і за падрыхтоўку дзяцей на працягу года і за ўпрыгожванне касцёла. Аддзяч вам Божа, і таксама для пані Тацяны вялікі дзякуй за ўпрыгожванне спеву. Для ўсіх вас, дарагія браты і сёстры, за супольную малітву. Усе мы молімся сёння за гэтых дзяцей, трэба гэта рабіць далей, бо гэта будучыня наша, будучыня ўсяго касцёла. Ад іх залежыць, якім будзе заўтрашні дзень. Таму сёння мы павінны ім перадаць тое, што самае галоўнае, нашу веру і нашу любоў. Дзякуй усім яшчэ раз, і цяпер прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі! I z duchem Twoim. Bóg, który przez zmartwychwstanie swojego Syna dokonał naszego odkupienia, uczynił z nas swoje dzieci, niech was napełni radością ze swojego błogosławieństwa. Amen. Odkupiciel, który was obdarzył przedziwną wolnością, niech da wam udział w życiu wiecznym. Amen. Przez chrzest zmartwychwstaliście razem z Chrystusem, niech On sprawi, abyście przez dobre życie zasłużyli na połączenie się z Nim w Ojczyźnie Niebieskiej. Amen. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Jezus zwyciężył, to wykonało się. Szatan pokonany, Jezus złamał śmierci moc, Jezus jest Panem. O, Alleluja, po wieczne czasy Królem królów jest. Jezus jest Panem, Jezus jest Panem, Jezus jest Panem, Jezus jest Panem, tylko Jezus jest Panem, Jezus jest Panem, On jest Panem ziemi tej. И приглашаем на фотографию. Группа на вторник, 15 часов выходит. 3 часа дня. Можно со свечками. Идите. Идем.
и сестра Вера. Элина повыше. Ульяна, у тебя такая прическа тоже может повыше. Вот Даша так внизу. стояла. Или мне сюда тоже? Улыбайтесь и свечкой, главное, лицо не закрывайте. В сторону ее немножко держите, да? Все, спасибо. Группа на 4 часа во вторник. 16:00. Идем. И, пожалуйста, выходит на 3 часа группа на улицу, и родители помогут построиться на общую фотографию перед костелом. Вика, иди сюда. Егор, сюда вот становись повыше. А, Ярослав, ты, наверное, пониже. Леша тоже. Ярослав, иди вниз. А Леша наверх. Угу. Вика вот туда. Не потеряешься ты у меня на фотографии? Так, его видно? Иди сюда тогда. Выходим на улицу. Сейчас подходит на фотографию группа в четверг в 10 утра.
Группа в четверг в 15:00, а вы выходите на улицу. И последняя группа дождалась четверг 16:00. А ребята выходят на улицу, которые сфотографировались.